Народ, а беларускі народ, да што ж ты цёмны такі, быццам бы крот? Табой сягды пагарджалі, сябе не пушчалі з ярма, ды і душу тваю абакралі, у ёй нават мовы няма. Тата, навучы мяне жыць, бо моя хата агнём гарыць, бо мае дзеці не ведаюць, хто яны. Я вінаваты, не гавары. Дзеда, а дзе ж наша хлеба? Усё раздалі направо ды налево, ды адабралі, да без барацьбы не захавалі, не збераглі. Я выбачаюсь перад вамі, што не умела скарыстаць, ды маўкліва назіралі, хто побач з вамі, што побач з вамі. Эй. Маці, а хочацца знаці, дзе нам знайсці, а дзе адшукаць, выбраць дакладны бок, чым скіравацца, каб не трапіць у аструг, халуём не звацца. Бабуля, а хто ж там кукуе? Хто вызначае час? Аб гэтым мяркую. Няўжо ўжо зязюля паведамляе нам, колькі засталося? Ведаю сам, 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 выбачаюсь перад вамі, што не умела скарысталі, ды маўкліва назіралі, хто побач з вамі, што побач з вамі. Эй. Збудзіўшыся ад страшнай жуды, увесь час поўны смяротнай нуды, ты крыкнуць нявольны «ратуйце» і вымушан «дзякуй» крычаць. Пачуйце жа гэта, пачуйся, хто ўмее яшчэ з вас сэрцам чуваць.